У нас нядзеля, і таму чарговая наша вечерняя размова. Будем з вами размаўляць пра розныя цікавосткі са свету здароўя, пытанні магчымы на любыя тэмы. Мы можем з вами размаўляць пра фізічнае здароўе, пра псіхалагічнае здароўе, пра сацыяльнае і пра здаровае асяроддзе. Такія вось 4 асноўныя складніка. Ну і таксама, безумоўна, можам абмеркаваць такой біялагічны складнік усіх падзей, якія існуюць вакол нас. Вось такі момант. Таму, калі у вас ёсць ужо ці сфарміраваліся пэўныя свае пытанні, ці вы можете прапанаваць тэмы, якія б хацелася абмеркаваць, таму з задавальненнем можете іх літаральна зараз у каментарах пісаць, задаваць, і я з задавальненнем пра вам іх распавяду. Вось. Таму пытайце, цікаўцеся, што і як ёсць, што і як вам цікава. Вось. Мінулае тэр было таксама даволі прадуктыўна, так з вами абмеркавалі самыя розныя тэмы. Вось. Таму тое, што сёння можа быць. Яшчэ з чаго можна пачаць? З такіх тэм. Ну, безумоўна, можна пачаць і яшчэ раз. Вось ужо ёсць пытанне. Супер. Часам бывае ад насты цяжка заснуць. Ці можа ў такія дні піць снатворныя? Ці ёсць нейкі інгрэдыент у снатворных, на які варта звярнуць увагу? Ну, ввогуле, скажем так, што, па-першае, не існуе ідэальнага снатворнага. То бок, што значыць ідэальнае снатворнае? Гэта якое захоўвае ўсе фазы сну. Глыбокі, паверхневы сон, усе гэтую змену фазаў сну. Такога, на жаль, няма. А снатворныя, яны больш падобны да таго, як крышку вас вырубаюць, і вы ляжыце без прытомнасці. Вось. Таму, як гэта сказаць, таму я ўвогуле раю абмежаваць выпадкі снатворным толькі клінічна такімі сур'ёзнымі і небяспечнымі выпадкамі. Глядзіце, нават калі часам бывае, што вы дзень не паспіце раз на месяц, гэта можа быць, як кажуць там праграмісты, не баг, а фіча. Гэта можа быць не недахоп, а нават перавага. Справа ў тым, што калі гэта такая стрэсавая нейкая рэакцыя і не даснуць, і вы хвалюецеся, то часам дэпрывацыя сну, гэтак званая, гэта тэрапеўтычная методыка для лекавання дэпрэсіі і дрэннага настрою. То бок, калі вы зрэдку не паспіце, зранку у вас залівае дафамінам, у вас можа палепшыцца настрой, таму што адбываецца такая своеасаблівая перазагрузка нашых біярытмаў. Галоўна наступны дзень не спаць, а пайсці спаць крышку раней. Гэта простая, не медыкаментозная, вельмі эфектыўная працэдура. І, дарэчы, яна вельмі традыцыйная для нас. Вось гэту своеасаблівасць чалавечага мозга, што калі вы крышку не даспалі на наступны дзень, вы ў прыподнятым бадзёрым настроем, але калі толькі гэта рэдка рабіць, не часцей раз за месяц. Гэта выкарыстоўваецца ў розных рэлігіях, усе гэтыя начныя там танцы, усе гэтыя усяночныя і гэтак далей. То бок гэты эфект чалавецтву даўно вядомы. Вось. Увогуле так, не дэманізаваць, калі вы дрэнна спіце. Па-другое, снатворнае як абмежаваць толькі супер нейкімі сур'ёзнымі выпадкамі. Вось. Па-трэцяе, калі трэба разабрацца, чаму вы не спіце. Калі гэта пытанне проста гігіены сну, надта шмат кафеіну, надта шмат свету, надта шмат інтэрнэту і гэтак далей, то гэта проста пытанне да сна. Ну і трэці момант, на які б хацеў звярнуць увагу, вельмі часта ў нас адбываецца такая катастрафізацыя сну. То бок, мы насамрэч спім больш, чым нам здаецца. Усе гэтыя людзі, ведаеце, там всякія там Трампы, Ілоны Маскі і прочыя папулісты, якія і хлусы, яны там вам расказваюць, што яны спяць 5 гадзін. Гэта ў абсалютнай большасці выпадкаў, гэта абсалютная хлусня. Так, сапраўды, ёсць людзі, якія ў рэдкія моманты могуць спаць там 6-6,5 гадзін, 5 немагчыма.
Часам яшчэ такое зніжэнне патрэбы ў сне бывае ў людзей падчас маніякальнай фазы, калі гэта біпалярная разлада псіхічная, тады падчас маніі так патрэба ў сне і ежы можа змяншацца. Вось. Таму гігіена сну, не рабіць праблемы з таго, што вы не паспалі, гэта не канец свету. І калі вы пастаянна думаеце, што у вас дрэнны сон, гэта можа справакаваць дрэнны сон. Ёсць такі нават тэрмін, зараз скажу, не снарексія, што ж гэта было за такое слово? Выскачыла з галавы. Карацей кажучы, там, ведаеце, як з ежай, калі вы цалкам фіксуецеся, каб есці толькі здаровую ежу, у вас могуць пачацца псіхічныя разлады. І калі вы думаеце, што сон так важны, вось я крышку не даспаў, напэўна, я буду на наступны дзень сябе дрэнна адчуваць, то вы можете насамрэч трывожыцца перад сном, што вы не выспіцеся, і гэта ўжо аўтаматам прывядзе да таго, што ваш сон будзе дрэнны. Ну, ведаеце, гэта ж тое ж самае, як з эрэкцыяй. Уявіце сабе, калі чалавек пачне турбавацца там за эрэкцыяй, перад яшчэ сексам турбавацца, а ці будзе ў мяне эрэкцыя? Ніхто ж не гарантуе, што яна будзе. А можа нешта пойдзе не так, то верагодна нешта і пойдзе не так насамрэч. Вось, таму менш сну, менш стрэсу за сну. Так, пытанне. Вітаю, доктар. У Літве гародніна з зелянінай ўжо каштуе шмат, якасць не вельмі добрая. Ці можна набываць замарожаную зеляніну? Выдатнае пытанне. Можна і трэба. Больш за тое, гэта, не ведаю, нейкая такая, як гэта сказаць, такая вось незразумела чамусь негатыўна адносін да замарожанай рыбы, там, мяса, гародніны, зеляніны ці ягад. Насамрэч, замарожаныя прадукты тут часам не горш, чым за свежыя. Так, крышачку змест вітамінаў там адсотак змяншаецца. Але лічбы такія там 7%, 8%, все іншыя ўласцівасці добрыя цалкам захоўваюцца замарожаных прадуктаў. Больш за тое, часам прадукты глыбокай замарозкі, яны карысней. Вось глядзіце, напрыклад, як рыба, да, вось гэтая скумбрыя, напрыклад, глыбокай замарозкі. Яе замарожваюць адразу на караблі, які там плавае на шхуне. І потым яна па халоднай ўжо, па халоднай цэпі, яна там далей перадаецца па ланцугу. І вось, і тое ж самае, калі збіраюцца замарозіць пэўныя ягады ці зеляніну, і збіраюць у момант, як гэта сказаць, аптымальнай спеласці, каб адразу замарозіць. І яны захоўваюць свае ўласцівасці. А ўвосень часам, калі прывозяць прадукты некуль здалёк, іх зразаюць зялёнымі, калі яны не накапілі дастаткова ўласцівасцяў, вітамінаў, мінералаў і так далей. Яны ўжо дазраваюць ужо на шляху, пакуль едуць, збіраюць шмат цвілі, шмат таксінаў, бруду і гэтак далей, і трапляюць вам ужо на стол у такім выглядзе. Таму замарожаная вельмі крутая гісторыя, вы можаце мець проста замарожаную гародніну, замарожаную рыбу і проста літаральна вельмі хутка зрабіць сабе супер круты прыём ежы, ідэальны з пункту гледжання здаровага харчавання. Вось. Ну і замарожаны бывае і шпіната, замарожаны бывае там і іншая зеляніна. Яшчэ звярніце увагу на сухую зеляніну. На сухую я кажу пра спецыі, таму што базілік, арэгана, розныя травы. Гэта тая ж зеляніна, гэта мега карысная, ёй можна пасыпаць што заўгодна. Вось. І другая гісторыя, якая яшчэ ёсць пра зеляніну, звярніце увагу, гэта сухія водраслі. Існуе там у розных крамах здаровага харчавання, менавіта такія пакі вы можете купіць, зялёныя водраслі. Не толькі марская капуста, ёсць там яшчэ вакаме, вось мне вельмі падабаецца. Менавіта сухія. У чым перавага сухіх водраслёў? Тым, што вы можете захоўваць іх месяцамі. То бок вы можете купіць сабе на 3 месяцы вялікі гэты пак сухіх водораслёў і спакойна захоўваць, браць колькі трэба. Па-другое, іх вельмі проста прыгатаваць. Вы проста кіпнем заліваеце гэтыя водораслі, крышку прамываеце, все, гатова. Можете дадаць лёгка ў салату, дадаць любую страву, яны любую страву гэтыя водораслі робяць проста супер смачнай. Ну і па-трэцяе, гэта вельмі карысна,
Таму што водарасці, яны важны складнік такой марской дыеты, у іх шмат своеасаблівая клятчатка, у іх утрымліваецца і шмат карысных мінералаў. Ну, вось такія 3 зімнія опцыі, што можна зрабіць. Так, добрый вечар. Вы ўжо не дадаеце эфіры на YouTube. Дадаю. Беларускі YouTube, беларускія этэры. Вось, гэта другі канал. Напэўна, я ўжо свой канал, дзе раней мне былі дзесьці усе гэтыя курсы і ёсць па-расейскаму, напэўна, я яго ўжо больш развіваць не буду, не бачу гэту сэнса. Вось. Так, ці праўда, што пры доўгім прыёме вітамінаў і мінералаў можна пасадзіць, знішчыць печань і почкі? Ну, насамрэч, залежыць, што мы прымаем. То бок, глядзіце, усе вітаміны мы можам падзяліць на 2 групы. Першая група – гэта водарастваральныя і тлушчарастваральныя вітаміны. Водарастваральныя вітаміны, там праблемы няма. Там, колькі вы іх не з'едзіце, усё з мачой выйдзе. То бок, асноўная праблема – гэта дарагая мача. А вось з тлушчарастваральнымі вітамінамі там ёсць праблемы. Калі вы з'едзіце вялікую дозу вітаміна А, яна можа быць сапраўды гепататаксічнай, такія выпадкі ёсць. Вялікія дозы вітаміна, іншых вітамінаў, там Е, могуць быць даволі негатыўныя. Ну, вось, напэўна, гэта з большасці. Ну, а з мінераламі, канешне, вялікія дозы мінералаў могуць быць таксама таксічнымі, але іх сам па сабе доўгі прыём не прывядзе да іх кумуляцыі. То бок яны не накопяцца. Гэта малаверагодна. Чым можна пасадзіць печань? Печань можна пасадзіць звычайнымі дабаўкамі. То бок, глядзіце, калі мы возьмем всю структуру гепатытаў, якія існуюць у свеце, то прыкладна трэць ад усіх гепатытаў гэта будуць лекавыя гепатыты, і там значную частку займаюць біядабаўкі. Ну, вось, ім можна пасадзіць печань, вось, літаральна я на свае вочы, там, гэтай гісторыі там бачу, калі людзі п'юць, ось, куркума, п'ю дадатак куркумы, буду піць у 3 разы больш, ці куплю супер куркума мега. Буду піць. І што вы думаеце? Надта шмат куркумы таксама шкодна для печані. Ці людзі п'юць, буду піць зялёную гарбату ў таблетках. Эпігалакатэхін, дадатак. Мега эпігалакатэхін, вялікая банка, бэм! Вышэй за 800 мг ужо гепататаксічная доза. Хаця гэта тая ж самая канцэнтраваная зялёная гарбата ў таблетках. То бок, практычна для ўсіх гэтых фітанутрыентаў і дадаткаў, для іх, безумоўна, існуюць таксічныя дозы, і для іх ёсць аптымальная доза. Больш лепш. Такое правіла не працуе. Практычна ні для чаго. Так. Добры вечар, вы калісьці раілі італьянскую кнігу «Як атрымоўваць асалоду ад ежы». Калі ласка, напомніце назву. Гэта была Slow Food, арганізацыя Slow Food, яе італьянская. Кніжку я зараз не ўспомню менавітую дакладную назву, але дзесьці яна ў мяне існуе. Я пашукаю, калі знайду, тады паспрабую вам закінуць пасылку. Так, яшчэ пытанне, шаноўнае гаспадарства. Дзесьці. Так, ці можна перабраць вугляводаў буракамі, морквай, гарбузом? Пры вялікім жаданні, безумоўна, можна, але гэта будзе рабіць цяжэй. Цяжэй асабліва буракамі, таму што вялікі аб'ём, таму што шмат клятчаткі, і ўжо пераядаць іх будзе цяжка. Вось. Самае лепшае гэта нашы вугляводы. Садавінныя і гародніныя. Далучайцеся, шаноўнае гаспадарства, хто далучаецца, вы можете задаваць любыя пытанні па розных аспектах здароўя, ці калі вам проста цікавая такая вось нейкая тэма, пішыце ў каментарах, і мы яе літаральна зараз жа абмяркуем. Так, а як спраўдзіць, ці не таксічна ўжо штосьці прыймаць? Аналіз крові УЗІ. Ну, вельмі проста, вы можете паглядзець сваю печань, там, крэатынін і іншыя маркеры, і можете просто паглядзець звычайна алат, асад і білірубін у аналізах крыві. Тут ўсё даволі гэта простая гісторыя. Якія лайфхакі падмануць лімбічную сістэму?
Ну, бадай ўсё нашае жыццё гэта лайфхакі, і вельмі часта вся наша культура гэта пэўныя лайфхакі, як не падмануць, а як, скажем так, кампенсаваць, такі зрабіць патчы. Вось ведаеце, як праграмісты, як у праграмы выпускаюць абнаўленні да праграмы, то вось наша культурная эвалюцыя гэта пэўнае абнаўленні, якія дапамагаюць нам лепш пафіксаваць нашу генетыку і наша інтуітыўная рэч. Ну, глядзіце, напрыклад, вось ведаеце, у нас ёсць у глыбіні заўсёды такая рэакцыя свой-чужы. Так, і мы добра ставімся да сваіх і больш адмоўна ставімся да тых, якіх наш мозг маркіруе як чужакі. Так? І што зрабіць? Ну, вось, напрыклад, культурныя тут ёсць рэчы розныя. Напрыклад, будызм, як ён абыходзіць гэты унутраны забабон. Ён кажа, што ўсе свае, таму што ўсе пакутаюць, нават жывёлы свае. То бок, усе мы людзі, усе мы пакутаем, усе мы прагнем пазбавіцца ад пакут. І калі мы аб'яднаецца такая гісторыя, то дык тады варожасць гэта, безумоўна, змяншаецца. Ці як стоікі лічылі, што ўсе мы людзі, увесь наш вялікі горад Касмопаліс, усе мы касмапаліты. Гэта яшчэ ад старажытных стоікаў павялося. Таму што і менавіта па гэтай нагодзе ёсць людзі, якія проста, пэўна, неадукаваныя, вось, невукі, і ўсе праблемы яны робяць менавіта з таго, што недастаткова адукавана, ці з-за таго, што адукаваныя людзі не робяць дакладна намаганняў, каб гэта зрабіць. Вось як недавно там бачыў цікавую цытату Честертона, ён казаў, што вы што, з глузду з'ехалі? Не размаўляць пра палітыку? Я толькі пра палітыку і рэлігію размаўляю. Ну, у яго часы гэта пра рэлігію было больш актуальна. У тым сэнсе, вось, калі вы гуляеце, тут вучу таксама грэчаскую мову, і паўсюль вы можете убачыць, калі ўваход на розны двор ці тэрыторыя, напісана «идиотикос», такое слово, «идиотикос» это значится по-грэческі «private». І слово «идиот», яно паходзіць ад гэтага ж кораню старажытнагрэчаскага. То бок, хто такі ідыёт? Ідыёт гэта private, чалавек, які жыве сваё ўласнае жыццё і не прымае ўдзел у абмеркаванні грамадскіх спраў поліса. Яшчэ старажытныя грэкі ведалі, што любая дэмакратыя антычная, яна можа існаваць толькі пры максімальна шырокім удзеле ўсіх грамадзянаў. Калі грамадзяне ходзяць у бакі, бадзяюцца і дыстанцуюцца, ну, ніякай дэмакратыі не можа існаваць увогуле нават у тэорыі. Вось. Таму такіх людзей называлі ідыёты. Але прапаганда, глядзіце, як слушна працуе, яна спрабуе ўсім навязаць гэтую тэорыю, што добры чалавек павінны трымацца падалей, што палітыка гэта брудная, што нельга гэта абмяркоўваць і гэтак далей. Гэта ўсё месседж утрымлівае, што не ваша гэтая справа і гэтак далей. Зараз жа мы бачым, што чалавек, які кажа я зне палітыкі, гэта значыцца, ён кажа бандітам: прыйдзіце, забейце мяне, маю сям'ю, забярыце ўсю маю справу, я вам усё гэта аддаю. Вось што значыць для гэтых людзей вашыя словы «я не прымаю ўдзел у палітыкі». Вось. Такая вось гісторыя. Нічога добрага самога не існуе, і ўсе добрыя рэчы могуць існаваць толькі пры вялікім намаганні. А ў нас чамусьці такая ёсць гісторыя, што нейкія добрыя рэчы могуць самі па сабе існаваць. Не, шановне гаспадарства, так безумоўна не існуе. І ў свеце існуе вельмі вялізная асіметрыя паміж стварэннем і разбурэннем. Займае дзесяцігоддзі, каб вырасціць чалавека, і 1 секунда, каб яго забіць. Займае дзесяцігоддзі і стагоддзі, каб пабудаваць прыгожы горад, і за 1 месяц яго можна знішчыць. Дрэва расце 200 гадоў, вырубаюць яго 5 хвілін. Все гэта значыць асіметрыя. Каб зрабіць нешта добрае, трэба высілкі, намаганні вялікай колькасці людзей шмат часу. Але дурні, на якіх вы не звяртаеце ўвагу, ці якім вы даеце гэтае права сваім маўчаннем, яны нават невялікая купа доўбняў могуць прынесці такі ўрон, такую страту грамадству, што, каб загоіць гэту рану, спатрэбіцца стагоддзі.
і таму вось гэта ха-ха-ха, яны там все такія дурні. Не, дурні гэта вы, таму што вы сталі ў бок і дапусцілі дурню гэта рабіць. Вось найперш гэта гісторыя. Калі ж разважаць увогуле з пазіцый дарвіністычных, ведаеце, што у продаж драпежнікі яны існуюць заўсёды. І не варта крычаць, што свет такі несправядлівы, вось я жыву ціха, а мяне нехта трогае. Свет акурат не мае ніякага ўяўлення пра нейкую справядлівасць. Паўсюль, дзе ёсць рэсурсы, любыя ў прыродзе, будуць тыя, хто захоча імі паласавацца. Ось свет жыве па такім законам. Вы гэта таксама рэсурс. Калі вы не маеце, не хаціце, не можете, вам не цікава абараняць сабе ад драпежнікаў, вы будзеце імі з'едзены. Як у прыродзе, напрыклад, драпежнікі каго ловяць? Хворых, аслабленых асоб і гэтак далей. Чалавечыя драпежнікі, яны таксама, як і ідэалогіі, яны таксама палююць за хворымі, беднымі, іншымі людзьмі. Вось. І гэта пытанне менавіта людзей абараняцца, аб'ядноўвацца для таго, каб падтрымліваць свой дабрабыт, каб выжыць. Гэта залежыць, безумоўна, толькі ад нас. І не варта енчыць. Так, хочу похудеть, здоровое харчевание, лекции на ютубе не будут выдалены. Нет, там выдаляться ничего не будет, просто все будет так, як ёсць. Так. Вітаю, ці звязаны застой жоўці з блокировкой снижения ваги. По-першае, что такое застой жоўці? Я не думаю, что гэта трэба прымаць усур'ёз, таму што гэта гучыць як вельмі папулярны хлуслівы дыягназ, які існуе. Накшталт перагібу жоўцевага пузыра. Яго практычна толькі не існуе. Вось. Таму гэта проста, я думаю, нейкая ерунда. Калі вам хочацца паўплываць на свой жоўць, прымайце там пэўныя дадаткі, там ёсць цэлы шэраг. Урсадэзоксіхолевая кіслата ёсць, ёсць таурын, які паляпшае аэралагічныя ўласцівасці жоўці. Там ёсць пэўны шэраг дадаткаў, але я не думаю, што яны маюць там нейкі сур'ёзны ўплыў. А ўся справа з жоўцю, з яе складнікамі, з яе праблемамі пачынаецца, калі дрэнна працуе печань. Печань працуе дрэнна, калі яна тлустая, калі там шмат тлушчу. Ось. Таму нармалізацыя вагі звычайна нармалізуе ўсе гэтыя праблемы. Я памятаю, што, пэўна, яшчэ, калі працаваў анестэзіолагам-рэаніматолагам, дык паўгады я працаваў у аддзяленні, якое займалася выключна жоўцевымі пузырамі, і кожны дзень 3-4 пацыента ты апісваеш, размаўляеш, складаеш дакументы, і там, памятаеш, яны настолькі ўсе падобныя адзін да аднаго, знешне адзін той жа тып атлусцення, што проста, як гэта сказаць, можна нават не пытаць, ты ўсё ўжо загадзя ведаеш. Так, добры вечар. Трымаць постаць як роўна, гэта выклікаць на сабе ўвагу ўсіх людзей у радыусе 50 метраў. Ну так, безумоўна, наша постаць, мы кажам пра асанку, постчы, наша постаць, яна, акрамя ўсіх рэчаў, звязаных з здароўем, гэта найперш сацыяльны выклік. Вось гэтая асанка, постчы, гэта саноўнік, да? Вельмі важны чалавек. І гэта, безумоўна, рэч, якая звязана са статусам. Многія людзі, у іх дрэнная постаць, таму ж банальна, што ў іх проста нізкі статус. Колькі ім не качайся, колькі ім не займайся сваёй спіною, іх спіна не будзе прамая, таму што ім некамфортна. Здаровая постаць – гэта, наперш, адлюстраванне вашага ўнутранага камфорта, гэта ваша заяўка на пэўны свет. Таму што такая вось постаць – гэта сігнал свету, сігнал нізкага статусу, што, калі ласка, свет не чапляй мяне, я абяцаю, што я нават не буду галаву падымаць, каб не паглядзець табе ў вочы і гэтак далей. І, безумоўна, гэта выклікае да вас пэўныя адносіны. Тым больш, што вось такая вось согнутая постаць, яна называецца ў крыміналогіі постаць ахвяры. Постаць ахвяры. Ёсць і хада ахвяры. Адкуль гэтыя тэрміны? Былі даследаванні, дзе паставілі ў шэраг, там, апыталі 50 злачынцаў.
І ім паставілі, вось людзі ідуць, паназірайце, на каго вы нападзеце. І практычна абсалютная большасць злачынцаў выбрала аднаго і таго ж чалавека. Уявіце сабе, круто? Чаму так? І апынулася, што яны выбіраюць менавіта па постаці і па хадзе. Як вы ходзіце, наколькі прамая ваша спіна, проста сігналізуе, добрая вы ахвяра ці не. І наколькі вы уважлівы увогуле. 3 крытэрыі. Вы ходзіце слаба, у вас маленькія крокі, неустойлівая хада і гэтак далей. У вас сагбёная постаць, і вы неуважлівы. Вы дзесьці блукаеце ў думках, вы не звяртаеце ўвагу. А як зразумець, звяртаеце ўвагу? Наш мозг, ён заўсёды скануе. І калі на вас нехта глядзіць нават збоку, вы заўсёды такой глядзіце. Так вось злачынец просто на вас глядзіць, і калі ён не бачыць гэтай рэакцыі, што ты такой павярнуўся і заўважыў, што за табой назіраюць. Для злачынца гэта сігнал, што ты добрая ахвяра, і ён табе атакуе. Вось, таму гэта таксама мае сэнс. І добрая постаць — гэта пытанне яшчэ вашай бяспекі. Так. То, што прыцягваюць увагу ўсіх мужчын, гэта сапраўды так ёсць, таму што, такая гісторыя. Ядзерная атака. Што будзе з чалавекам і жывёламі і зямлёй з пункту гледжання доктара? Пра гэта ўжо шмат напісана фільмаў, лепш паглядзіце на National Geographic што-небудзь, там лепш за мяне раскажуць. Вось. Артішок пытанне, не ведаю, што такое артішок. Так, давайте яшчэ апошняе пытанне, якое ёсць. Можна есці артішок? Апошняе пытанне, шановне гаспадарства. Лайфхак, як падмануць лімбічную сістэму. Ведаеце, давайте я так раскажу про одну такую штуку, якую не раю зрабіць з пункту гледжання дофаміна, і якая вам будзе вельмі карысна. Усе там чулі пра гэта з усіх бакоў, што вось выгаранне дофамінавых рэцэптараў і гэтак далей. А я вам дам одну простую параду, як пазбегнуць гэтага выгарання ў сваім жыцці. Гэта парада называецца «Не суммируй кайф». Сума кайфа. Што значыць? Адначасова не рабі 2 і больш рэчаў дофамінавых. П'яце піва і ядзіце чыпсы, напрыклад. Ядзіце марозіва і гартаеце стужку ў інстаграме. Не ведаю, што там яшчэ. П'еце, напрыклад, віно і заедаеце там піцай ці сырам. Ядзіце нешта салодкае і там зноў глядзіце ў ленце ці нешта яшчэ. Камбінацыя кайфа, яна падвышае сумарны ўзровень дофаміну, я разумею, але гэта дазваляе спаліць вашы рэцэптары. Таму простая парада: любую дофамінавую рэч рабіце паасобку. Пазбягайце вось гэтай сумы кайфа. Якое тут бачна, што часам людзі, што яны кураць, яны п'юць, яшчэ гэта ўсё заліваюць зверху цукровым энергетыкам. То бок, сума ёсць 4 даволі моцных стымулятараў за раз. Я думаю, па эфекту яна прыкладна дзесьці як сапраўдна адзін наркотык. Таму ўсё, калі ядзіце салодкае, ешце толькі салодкае. Калі нешта глядзіце, толькі глядзіце. І гэтак далей. І гэта проста парада пазволіць вам, дарэчы, менш выпальваць свае дофамінавыя рэцэптары. Пытанне, ці карысны для печані артішок? Не, я думаю, сам па сабе ён не з'яўляецца цудалекам, але для печані палезны, карысны самыя розныя травы, якія ўвогуле там існуюць. Горкія ці не горкія. Наша печань любіць усе гэтыя травы. І чаму яна іх любіць? Таму што там утрымліваюцца спецыяльныя рэчы, якія стымулююць працу сістэм дэтаксікацыі нашай печані. Таму вось гэтыя невялічка травы, яны так карысны. Самы вядомы прыклад такой травы, якая стымулюе дэтаксікацыю печані, з не зусім, канешне, добрай.
Зверабой так моцна ўплывае на ферменты, што можа нават прастымуляваць, як гэта сказаць, зрабіць там варфарын менш эфектыўным і нават змяніць работу аральных кантрацэптываў, не кажучы уже пра магчымасць фотаапёкаў і гэтак далей. Моладзь сядзіць на энергетыках. Ну, безумоўна, гэта такая частая гісторыя, таму што з энергетыка можна нашмат хутчэй выгараць. Вось. І такая тут гісторыя. Вось. Звычайна, хоць кажуць, што кава яна мала адэктыўна, ну, вельмі мала людзей маюць працяглы досвед хаця б аднаго дню без ужывання кафеіна. Такіх людзей зусім няшмат. Вось. Так, наш час ужо падыходзіць да канцу, таму нашая якая парада? Пра што мы казалі? Пра нашу печань. Пра нашу печань вы можете зрабіць УЗІ, паглядзець яе памеры, і лепшае, што вы можете зрабіць, не займацца чысткамі печані, таму што гэта ўсё шарлатанская гісторыя. Вось, прычым вельмі крутая шарлатанская гісторыя. От давайте я вам раскажу пра гэту шарлатанскую гісторыю, вы ведалі. Я сам просто праводзіў гэты эксперымент. Ведаеце, такая суперпапулярная гісторыя, што вы п'еце там нейкае аліўкавае масла, лімонны сок і нібыта чысціце сабе печань, таму што у вас з фекаліямі у вас выходзяць там пэўныя такія як шарыкі, і кажуць, вось гэта ў цябе было і гэтак далей. І ўсе гэтым фактам такім уражаны і гэтак далей. Але насамрэч што адбіваецца? Калі вы п'еце нешта кіслае і аліўкавае масла і яшчэ там нейкі там магній, звычайна магній дадаецца ў гэтую схему, у вашым кішачніку адбываецца простая рэч, якая хімічна вельмі падобна да варкі мыла. Ну, калі вы едзіце магній, аліўкавае масла, жоўць і гэтак далей. То бок у вашым кішачніку варыцца мыла, яно гэтымі шарыкамі выходзіць за хімічнай рэакцыі, і шарлатан кажа, вось мы пачысцілі табе печань. Нічога там з печані насамрэч не выходзіць, трэба схуднець і нармальна харчавацца, гэта будзе лепшы дадатак для вашай печані. Вельмі не любіць наша печань вялікую колькасць растварымага цукру. Вось менавіта вадкі цукар, неважна гэта сок ці кока-кола і так далей, вось вельмі яна гэта не любіць. Калі хацець салодкага, з'ешце, калі ласка, фрукт, і ён засвойваецца нашмат больш аптымальна для печані. Вось. На гэтым давайте і скончым гісторыю на сёння. Убачымся роўна праз тыдзень у наступную нядзелю. Загадзя рыхтуйце свае пытанні і прыходзьце ўжо з гатовымі пытаннямі, каб я на іх ужо мог адказаць, не марнуючы часу. Да пабачэння, шаноўнае гаспадарства, добрай, працоўнай, прадуктыўнага вам тыдню. Бывайце!